Театр «Этюд» Театр представляет. «Этюд» представляет. Театр «Этюд» представляет. Театр «Этюд» представляет. Хто живе на дні раки? Акуні і щупаки, красноперка, ёрш і карп. Хто спаймає, має скарб. Ёсць вугры, і ёсць ляшчы, і падводныя карчы, і прабітыя мячы. Ціха, Таня, не пішчы. Камяні, пясок і мул, і бляшчанка ад Red Bull. Бо не ўсе яшчэ на свеце прыбіраюць сваё смецце. Ёсць русалка і вадзянік, што ў астатніх месцах знік. Быў калісьці нават цмок, але выжыць тут не змог. Ёсць маленькія манеткі з кашалька вон той брунеткі, што прыедзе зноў сюды. Ёсць вартаўнікі вады, ратавальнік з вадалазам, каб не патанулі разам тыя ўсе, хто дарэмна лічыць, што тануць прыемна.